спочатку дах, а потім що? Ой, мусить вікна. Так і зроблю. А потім... Привітання, сябри. А ось і ми. Доброго ранку, дівчинки і хлопчики. О, салют усім. Кася, а що гэта ти робиш? Я збираюся дом побудувати і буду їм жити. Здорово, правда? Ого, а ти вмієш? А что тут уметь? Раз-два и готово. У меня уже чертеж есть. А, ти думаєш, це так просто? За годину докладно управлюся. А приказку «хутка язиком, да не хутка молотком» ти чула? Не чула. И что? А то, що на словах здається, усе легко робити. А як за справу візьмешся, так тяжко. Каб дом побудувати, Кася, треба не 1 місяць працювати. Не 1 месяц? Але чому так довго? Треба спочатку знайти, з чого будувати. А потім усе по правилах робити. По яких таких правилах? Їх шмат. Ось одно, наприклад. Дом треба починати з фундамента. Як? А я збиралася з даху. Ось бачиш, і був би твій дом, як хатка Ніф-Ніфа з казки про 3 поросятів. Подзьмеш, і він розбурився. Я не хочу, як у Ніф-Ніфа. Хочу, як у Наф-Нафа. Каб стояв і ніякий ураган його з місця не кранув. Тому треба спочатку довго вчитися. Починати зі школи, а потім у спеціальну навчальну установу для будівниковості. Гэта ж вельмі доўга. Тут не месяцы, годы пройдуць. Не падыходзіць мне гэта. Тады я лепей кветкі буду вырошчваць. Возьму зярнятка, пасаджу яго ў зямлю. Раз-два і готова. Ты што-то ўсё раз-два да раз-два. А цяпер што не так? Зноў доўга вучыцца трэба. Любая справа часу патрабуе. Вось пра гэта і прыказка. Дык што мне цяпер? Нічога не рабіць, сядзець і ўсё? Ну чаму? Просто трэба быць цярплівай і да ўсяго адказна адносіцца. І не лінавацца. Ого! А ведаеце, як гэта складана? Асабліва мне. Ведаем, але мы абяцаем табе дапамагчы. Правда? Будзем усё разам рабіць. Так, і вучыцца, і працаваць. О, тады іншая справа. Разам заўсёды весялей. Я згодная. Вось і добра. Я бяруся знайсці падручнікі. А я шукаю сапраўдных майстроў, якія нам усё растлумачаць. Дзякуй вам, хлопчыкі. Вы сапраўдныя сябры. Як толькі ўсё падрыхтуем, возьмемся за працу. А зараз час мульцік глядзець. Гледачы яго чакаюць. І мы хочам, правда, Ваня? Правда? Тады давайте глядзець усе разам. І дзе наша Кася? Мусіць, зноў нешта прыдумала. Я тут, хлопчыкі. А ці не адправіцца нам пасля праграмы на рыбалку, а? А што, цудоўная ідэя? Будем ловить золотую рыбку, каб яна ўсе нашы жаданні выканала. Ну, якія ж у цябе жаданні? Ой, іх шмат. Нават не ведаю, з чаго пачаць. Можна, напрыклад, папрасіць у рыбкі дом, які мы збіраліся пабудаваць. І не трэба будзе ні вучыцца, ні працаваць. Пазнаю нашу Касю, абы ўсё само сабой зрабілася. Кася, ты мне нагадала гераіню казкі пра рыбака і рыбку. Яна там таксама з дома пачынала. А потым? А потым ёй і палаца стала мала. А скончылася, ведаеш, чым? Чым? Засталася яна ля разбітага карыта. Ну вось, вы мне ўжо і памарыць не дазваляеце. Просто трэба меру ведаць. А я ведаю. Акрамя дома, я яшчэ хочу 10 прыгожанькіх сукеначак, 20 кілаграмаў цукерак і іншых смачнасцяў, 100 розных тацак, 200 упрыгажэнняў, 7 самакатаў, 7 велосипедаў, каб усім добраранкаўцам хапіла, і одну маленькую сумочку з пацеркамі. І ўсё. Кася, ці не малавата будзе? А, думаеш, яшчэ штосьці трэба загадаць? Я подумаю. А калі залатую рыбку ты не зловіш? Як гэта? А вось не зловіш і ўсё. Такое ж сапраўды можа быць. Тады я што? Без жаданняў застануся? Ну, я так не гуляю. Вы мне ўвесь настрой сапсавалі. Ну не сумуй. Калі будзе і так, то пікнік ля рэчкі таксама добрая справа. Возьмем з сабой перакус, пагуляем што-небудзь, паплёскаемся ў вадзе, весела будзе. Эх, ну добра.
Толькі воду я ўсё роўна возьму. Раптам усё ж мне пашчасціць, я зловлю мою золотую рыбку. А вы правила поводин на водоемах ведаете? Якія такія правілы? Самые важные. Не ведаем. Тады вам абавязкова трэба паглядзець мультфільм, які зараз пачынаецца. Ён якраз пра гэта. А, тады глядзім уважліва. А зараз самае цікавае. Час подвести вынікі задання, якое Кася дала гледачам у адной з нашых мінулых перадач. Так, я ніяк не могла здагадацца, каго мне загадалі сябры у гульні «Хто гэта?» і папрасіла дапамогі у вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Памятаеце, Кася задавала 5 пытанняў, на якія можна адказваць толькі так ці не. І атрымалася вось што. Гэта невялікая істота, жыве ў цёплых краінах, скача па дрэвах, мае хвост і пальцы на кожнай лапе. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы малайцы, бо адказалі, што гэта Малпа! А я ніяк не могла здагадацца. Дзякую вам за падказку. Зараз мы пакажам вашы адказы, а потым назовем імёны пераможцаў. Паглядзіце на малюнак Денисенко Максима з вёскі Балажевічы Мозырскага раёна Гомельскай вобласці. Паглядзіце, якая прыгожая малпачка. Так, малайчына, Максим. А вось дзве малпачкі ад Захарэвіч Алены з Брэста. У лісце Алена написала: «Мне 6 год, вучуся ў першым В-класе, займаюся плаваннем, пяю ў хоры, вучуся маляваць, што мне вельмі падабаецца». Выдатна, Алена, так трымаць. Яшчэ добры малюнак нам даслала Кісялёва Катя з Мінска. Вось ён. Катя написала, што вельмі любіць наш добраранак, а ліст дасылае упершыню. Добра, што ты ўсё ж гэта зрабіла. Нам вельмі спадабаўся твой малюнак. І ты, Катя, становішся першым нашым прызёрам. Віншуем! Чакай падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». Цалуева Вера з горада Барысава таксама намалявала цудоўны адказ і таксама ўпершыню прыняла ўдзел у нашым конкурсе. Пазнаёмцеся з яе малпай. Якая класная! На ліяне вісіць! А Вера так і написала, што яе малпачка вельмі любіць гушкацца на ліянах і есці бананы. Малайчына, Верачка, ты таксама становішся прызёрам нашай гульні. А вось паглядзіце, якія прыгожыя малпачкі атрымаліся ў Сашы і Вані Казловых з Гомеля. Здорово! У Саши цэлы трапічны пейзаж. А Ваніна малпачка зачапілася хвастом за ліяну і усміхаецца. Хлопчыкі, вы таксама становіцеся пераможцамі нашага конкурса. Прымайце віншаванні і чакайце падарункі. Цудоўныя маляваныя адказы даслалі нам братик і сястрычка Ільінчык з вёскі Арэхаўка Клічаўскага раёна Магілёўскай вобласці. Вось гэта малюнак Улада, а гэта Лізы. Абодва прыгожыя. Віншуем з перамогай, Уладзік і Ліза. Порадовала нас и наша постоянная глядачка Аня Анисовец з аграгарадка Ждановичы. Вось яе малюнак. Вельмі добрая і усмешлівая малпачка у тебе атрымалася, Анечка. И табе таксама належыць прыз ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз для ўсіх гледачоў добраранка мультфільм. Ну вось і ўсё на сёння, сябры. Наш добраранак падышоў да завяршэння. Спадзяемся, ён вам спадабаўся. Але, на жаль, час развітвацца. Цікавага і плённага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння! Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым добраранку!